Дзякуй, Андрэй. Дзякуй усім, хто дабраўся да гэтай романтычнай прасторы ў такі гарачы дзень летні, ці амаль летні, да яшчэ ў нядзелю. Якраз відаць найлепшае месца, найлепшы час, каб гаварыць менавіта пра беларускую інтэлектуальную традыцыю. Беларуская інтэлектуальная традыцыя налічвае фактычна 500 гадоў, паўтысячагоддзя, як зрэшты і еўрапейская інтэлектуальная традыцыя наогул. І аднак, нягледзячы на такі паважаны сур'ёзны ўзрост, яна дагэтуль шукае сабе месца у такіх памяшканнях, калі-небудзь можа будзе вырывацца навогуле велізарны шырокі свет, хаця яна гэта раз робіць. І вот я хочу сёння якраз пагаварыць пра нашыя пачаткі. Вот Андрэй сказаў, што прыляцеў незаўважна 2017 год. Год надзвычай важны, это сапраўды прывілея нашага пакалення пражыць гэтай 500-годдзя, таму што наступная такая прыгожая дата будзе праз 500 гадоў, не раней. І тым не менш, у 1517 годзе Францішак Скарына распачаў справу, якую ён цягнуў яшчэ ў 18-19 годах. Так што мы цяпер якраз у самай сярэдзіне відаць гэтай 500-годдзя Скарынавага чыну. І я хочу паспрабаваць асэнсаваць, што зрабіў Скарына, чаму Скарына сапраўды можа ўважацца за пачынальніка беларускай інтэлектуальнай традыцыі. Наогул, інтэлектуальная традыцыя пачынаецца ў 16 стагоддзі. 16 стагоддзе ў Европе мяняе ўсё, мяняе курс чалавечай цывілізацыі. Тое, што ўсё, што адбывалася пасля 16 стагоддзя до 21-го ўключна, гэта ўсё дзякуючы таму, што адбываліся нейкія тэктанічныя зрухі менавіта ў 16 стагоддзі. І здесь конец 15-го стагоддзя гэтай тэктанічнай зрухі, другая палова 15-го стагоддзя тэктанічныя зрухі пачынаюцца на вельмі вялікай ступені з велізарнага чыну Йоганнеса Гутенберга, з пачаткам кнігадрукавання, якое зрабіла магутную інфармацыйную рэвалюцыю у тагачасным свеце, якое зрабіла магчымасць мець доступ шырокай публіцы да інфармацыі і перадаваць і захоўваць гэту інфармацыю наступным пакаленням. Але гэта быў такі першы зрух. Далей гэта все развіваецца як снежны ком і меняется картина свету, меняется география свету. Свет оказывается не тым месцам, якім мы яго уяўлялі там папярэднія тысячагоддзі. Свет набывае новыя абрысы, меняется разуменне суадносінаў паміж чалавекам і Богам, паміж зямлёю і космосом, паміж зямлёю і сонцам. Меняется картина свету як матэрыяльнага свету, так і самага глыбіннага духоўнага свету. І гэтыя змены, якія просто там год па годзе можна лічыць, што меняецца ў 16 стагоддзе, але гэтыя змены потым дзесьці яны запісваюцца, так бы мовіць, на ДНК еўрапейскай цывілізацыі, і наступныя пакаленні далей болей ўжо пачынаюць прымаць гэта як само сабой зразумелае. І сапраўдны яшчэ адзін водападзел, які таксама пачынае магутныя змены ў 16 стагоддзі, гэта тое, што зрабіў Мартин Лютер у Віттенбергу ў тым самым 1517 годзе, у канцы кастрычніка, 31 кастрычніка, калі ён апублікаваў свае тэзісы, з якіх пачалася рэфармацыя. Рэфармацыя памяняла свет радыкальна. Калі рэнесанснае мысленне дзесьці абуджае інтэлектуалаў, то рэфармацыя абуджае і мяняе, мусіць, усю Европу.
усе краіны, абуджае людзей, абуджае настолькі, што сапраўды ў выніку гэтых зрухаў паўстае нацыянальнае мысленне, паўстае нацыянальная культура, нацыянальнае пісьменства і выніку нацыянальная дзяржава. І такім чынам мяняецца яшчэ цывілізацыйная парадыгма. І мы вельмі рэдка пра гэта задумваемся, але у цэнтры, дзесьці вось у нетрах, тым вокам віхуры, якое нерухомае і вакол якога ўсё круціцца, быў так мовіць супертэкст, метатэкст еўрапейскай цывілізацыі, кніга, якая стала падмуркам для аб'яднання і кансалідацыі ўсяе Европы ў раннім сярэднявеччы і працягвала выконваць гэтую ролю ажно да апошняга часу. Гэта Біблія. У 16 стагоддзі мяняецца бачанне Бібліі, разуменне Бібліі. Калі да 16 стагоддзя, ці скажам, да канца 15 стагоддзя, Біблія мае такі у свядомасці грамадства, мае вобраз непарушнага Божага слова, якое нейкім чынам з неба спусцілася на зямлю, якое нясе ў сабе абсалютна ўсе праўды, якое ёсць абсалютным, якое ёсць, так бы мовіць, праўдай в апошняй інстанцыі, датычна ўсяго, з чым сутыкаецца чалавечая свядомасць, пачынаючы ад фармавання грамадства, сям'і, маралі, сканчаючы уладкаваннем свету і карцінай свету, шырокага космосу і гэтак далей. У 16 стагоддзі пачынаецца вывучэнне Бібліі на цалкам новым узроўні. І яно пачынаецца з таго, што менавіта адбываецца такая спачатку рэнесансная дзея, лібералізацыя нацыянальнага мыслення, і адбываецца перачытанне Бібліі, вяртанне да Бібліі на арыгінальных мовах. І вось такі, што для разумення Скарыны вельмі важна, нам трэба памятаць, што хрысціянская Біблія, якая менавіта кансалідавала Европу, што Біблія гэта не толькі хрысціянская з'ява, так? Біблія лягла ў падмурак трох вялікіх рэлігіяў, якія спрычыніліся ў рознай ступені да фармавання Европы. Апроч хрысціянства гэта юдаізм і іслам. І там іслам это было зусім сваё пераасэнсаванне Бібліі, юдаізм прачытываў Біблію ад пакалення да пакалення наноў, таксама стагоддзямі, тысячагоддзямі. У хрысціянства склаліся свае традыцыі. Хрысціянская Біблія была па сутнасці сваёй з самага пачатку перакладной Бібліі. Хрысціяне не чыталі Біблію в арыгінале практычна ад самага пачатку. Калі хрысціянства пачынаецца у познім першым стагоддзі нашай эры, яно ўспрымае гебрайскую Біблію ў грэцкім перакладзе, званым Септуагінтай. І потым і большасць цытатаў у новым запавеце з гебрайскай Бібліі все апелююць да Септуагінты, менавіта да грэцкага тэксту. А потым, калі Рымская імперыя, якая прымае хрысціянства за сваю рэлігію, пашыраецца, і адпаведна Біблія пашыраецца, яна таксама ў кожным рэгіёне пачынае ўспрымацца на сваёй мове. І асноўная мова, адна з самых асноўных моваў, гэта лаціна, якая потым паступова праз цэлы шэраг пераўтварэнняў дае тэкст, які ад 13 стагоддзя завецца вульгатаю, тэкст, які стаўся звыклым, звычайным і такім, па сутнасці, адзінапрынятым тэкстам для чытання Бібліі, як гебрайскай Бібліі, так і новага запавету. І для культураў народаў, якія перакладалі Біблію на свае мясцовыя мовы, бо калі мы гаворым пра ранняе хрысціянства, пра ранняе сярэднявечча, мы не можам казаць пра нацыянальныя мовы ці нацыянальныя традыцыі, гэта проста няма такого паняцця. То для мясцовых моваў пераклады Бібліі часам рабілі каталізатарную ролю для далейшага фармавання гэтай культуры. На многія мовы пісьменства прыйшло дзякуючы перакладу Бібліі на гэтай мове. Это значыцца, што шрифты пісьменства былі вынайдзеныя адмыслова дзеля перакладу Бібліі на гэтую мову, як адбылося ў 4 стагоддзі з готскай мовай, з армянскай мовай, пазней з грузінскай мовай, славянскае пісьменства ў 9 стагоддзі. Все фармавалася на аснове перакладаў Бібліі.
І пераклады Бібліі давалі штуршовы для увогуле мыслення на гэтых мовах, для пісання на гэтых мовах, для думання на гэтых мовах. Але у 16 стагоддзі гэта все мяняецца вельмі моцна. В тым сэнсе, што разам з падзеннем Канстантынополя грэкі хлынули в Европу со своими манускриптами, и люди раптом, навуковцы, университетские профессоры почали вывучать эти манускрипты и побачили, что тексты отрозниваются от вульгата. А вульгата — это как бы туе слово Божие. Кожный человек, посполитый человек у Европе 16 стагоддзя, в Заходней Европе ведает, что Библия написана, что Бог говорил на латине, что Христос говорил на латине, и Святый Павло говорил на латине, то есть это вот мова, яка нам просто ассоциируется с Библией. Мы начали читать тексты грецкие, они оказались, что они отрозниваются. И вот это, а тады почали поднимать старожитные манускрипты и бачили, что они отрозниваются, что тексты отрозниваются. Отрознения могут быть малыми, могут быть значными, могут быть такими, что меняют сенс. И это вот створило вот как раз один из этих самых моцных тектоничных зрухов у свядомости разумных, досвідчених людей, тому що оказалось, що у Біблії є своя історія, що Біблія росла, що текст Біблії не у камні висічений. І гэта примусило пераасэнсоўваць вельмі шмат што звязанае з навакольным светом. І вот тыя навуковыя адкрыцці, якія бурна пачалі рабіцца ў 16 стагоддзі, былі таксама звязаны з тым, што ўтразняволілася вот гэтая думка, што сапраўды свет аказаўся не маналітам, дзе усе адказы на ўсе пытанні ўжо дадзеныя, дзе ўжо ўсё вядома загадзя, дзе все адказы вот толькі вот адгарні і пачытай, альбо звярніся да аўтарытэтаў, яны табе скажуць. Аказалася, што пытанне больш, чым адказаў. Аказалася, што пытанне можна задаваць, і што менавіта ў пытаннях будзе знаходзіцца штосьці важнае. І такім чынам вот гэтыя пытанні, якія пачалі ставіць да Бібліі, выклікалі пытанні да навакольнага свету, і вот это даследаванне навакольнага свету вельмі з гэтым звязана. І вот Францішак Скарына потрапляе у самыя перадавыя рухі асэнсавання свету і асэнсавання Бібліі якраз не толькі на пачатку 16 стагоддзя, што нам вот вельмі важна, што такі дадатковы пункт для, мы можам сказаць, для нацыянальнага гонору беларусаў, тое, што ён гэта робіць да пачатку лютэравскай рэфармацыі. Лютэравская рэфармацыя адчыніла шырока дзверы для ўсіх моваў, для ўсіх народаў, для пераасэнсавання Бібліі, для спробы перакласці Біблію на свае мовы ўжо ў новым часе. Вот эти пераклады Бібліі ў часы, па сутнасці, рэфармацыі стварылі перадумовы для фармавання нацыянальных літаратурных моваў, якіх вот да гэтага практычна не было. Але Скарына гэта робіць раней. І там Скарына вводзіць беларускую культуру ў чацвёрку культур, якія зрабілі свае пераклады да пачатку лютэравскай рэфармацыі. То есть гэта менавіта прадмова была для таго, што будзе адбывацца далей. Это быў пачатак перад пачаткам. Але у адрозненне ад усіх герояў, якія рабілі гэтыя пераклады на Скарыны, это значыць Йоганнес Ментелен, які першы робіць друкаваную Біблію па-нямецку у 60-е гады 15 стагоддзя, Нікола Малерны, які робіць італьянскі пераклад Бібліі у 70-е гады 15 стагоддзя, два чэшскія пераклады, якія былі зроблены ў 90-е гады 15 стагоддзя, і адзін чэшскі пераклад на самым пачатку 1506 годзе выдадзены ў Венецыі. І в адрозненне ад гэтых перакладаў Скарына робіць справу іншую. Ён выводзіць, асэнсоўвае Біблію па-іншаму. І робіць яе з іншымі мэтамі, робіць яе з іншымі прычынамі, чым ягоныя папярэднікі і ягоныя наступнікі. Скарына пазбег вялікіх праблемаў, відаць, з вогнішчамі, якія палалі ў тым часе, таму што для Европы гэта была іншая мова, а для сваёй краіны гэта была ўвогуле іншая справа. Скарына такім чынам для сваёй краіны, для Вялікага княства Літоўскага, быў наогул тым, хто пачаў абучаць думку
як мінімум на паўстагоддзя раней, чым было натуральнае абуджэнне. Таму што вялікае княства абудзілася дзесьці, скажем так, мусіць у 60-е гады 16-го стагоддзя. А Скарына пачынае, як мы памятаем, у 17-м годзе. І я картинки принесла, але не смогу вам показать их, потому что у нас тут не вельмі працуе, буду вам на пальцах рассказывать, что Скарына робіў не так. Чым Скарына менял науку традыцыю. Вот згадайте, что все спрачаюцца, вот это все 20-е стагоддзе, это 21 стагоддзе, и асабліва 17-й год, калі скарынаўскія даследаванні просто схлынули так вот з усіх шчылінаў, ад малебнаў, велапрабегаў да канферэнцыяў і гораў публікацыяў, то пытанне, скажем, да якой канфесіі належаў Скарына. Все чулі гэтае пытанне. І спрачаюцца, кім ён сябе ўважаў, як ён увогуле сябе бачыў у свеце. І чаму гэтае пытанне паўстае, чаму гэтае пытанне абсалютна не паўстае да іншых інтэлектуалаў еўрапейскіх? Таму што Скарына пра гэта не гаворыць. Таму што Скарына абсалютна добра, дакладна ведае, што ён мае на ўвазе. Ён не называе ніякіх канфесіяў, таму што ён перакладае сваю Біблію і робіць сваё выданне не для канфесіяў. Ён робіць сваю Біблію, згадайце, як ён гаворыць у прадмове да кнігі, выдадзенай якраз на пачатку Скарынавай справы, калі ён гаворыць, што ягоная Біблія зробленая Богу к чці і людзям паспалітым к добраму навучэнню. Ягоная мэта — добрае навучэнне людзей паспалітых, што мы не мелі на ўвазе пад гэтымі паспалітымі людзямі. І ён прадстаўляе Біблію найперш як асноўны, галоўны тэкст цывілізацыі. Як тэкст, сапраўды, да якога можна прыбегнуць, які можна даследаваць, які можна вывучаць, з якім можна ўваходзіць у дыялог. І як тэкст, які проста можа дапамагчы ў жыцці. Што робіць Скарына, адно самага дзіўнага, што робіць Скарына ў сваіх прадмовах. Дарэчы, весь 17-й год хадзіла, не расставалася з гэтымі прадмовамі Скарыны. Читала их, я их читала их спереду, назад, и заду, наперед, из горы вниз, и весь час кожное новое прочитание удивило меня все более и более. Никто у нас про это не писал, потому что у нас николи не было библистов, которые бы занимались Скарыном, советские скарынознавчие часы. И вот такое библистичное прочитание Скарыны вельми сапраўды ўражвае, бо Скарына у 16 стагоддзі, на пачатку 16 стагоддзя ён робіць для сваіх чытачоў апалогію Бібліі. Ён тлумачыць, навошта чалавеку трэба чытаць Біблію. Гэта гучыць проста, надзвычай дзіўна, таму што здаецца, што тады чытаць, калі не чытаць Біблію. Ён тлумачыць, у чым карысць Бібліі для чалавека. Што пра кожную, калі ён гаворыць пра кожную кнігу, прадмове пра кожную кнігу, ён тлумачыць, навошта гэтую кнігу чытаць. І расказвае пра гэтую кнігу, даючы максімум веды, якую, відаць, тады была перадавая універсітэцкая веда пра Біблію, гаворачы пра тое, што якія там нейкія асноўныя рэчы ў гэтай кнізе, як яна звалася па-грэцку, а па-гебрайску, а як яна звалася на лаціне. Ён дае нейкі нават часам пачаткі нейкай тэкстуальнай крытыкі, што безумоўна, гэта вельмі рана для гэтага часу. Але ён выбірае нейкія такія сімвалічныя рэчы, якія маглі прачытаць менавіта людзі, якія былі глыбока ў культуры таго часу, каб паказаць, каму і дзеля чаго ён робіць сваю Біблію. Тут якраз я без карцінак паспрабую вам гэта расказаць. Яшчэ у 15 стагоддзі, вельмі хутка пасля пачатку кнігадруку, выходзіць у кнігадрукаваную традыцыю выходзяць два тыпы шрифтоў, якімі друкуецца все, што друкуецца. Той шрифт, які Гутенберг надрукаваў сваю 40-радковую Біблію, і
які він розпрацював для Біблії, і який потім застався основним типом шрифта, тому що там могли виробляти свої шрифти, але тип шрифта, який застався для видання усіх Біблій, любої сакральної літератури, його назвали готика. Тому що він нагадував каролінгський шрифт, який там від 9 століття мінускули, які розпрацьовувалися в Європі. У стилю цієї каролінгської традиції був шрифт Гутенберга, вельми прихожий, який потім у німецькій друкованій традиції, так він аж до 20 століття дожив цей тип готичних шрифтів. І гэтымі шрифтами друкавалася Біблія. Паралельно, крышечку пазней за готику у Німеччині, а потім і у Італії, у Венеції розпрацювали інший тип шрифтів, такі кругліші із засічками, які назвали антиква. І ця антиква звалася так, тому що вона якби нагадувала римський шрифт часов античності. І особливо італійці, які були стомлені готикою вельми моцно, які імкнулися до своїх старожитно-римських коренів, що і обудило так само, обудило думку Ренесансу, вони вельми так от з любов'ю ставилися до цієї традиції, розпрацювали інші шрифти. Цим шрифтом, цією антиквою, друкували любую несакральну літературу, переважно переклади з латини, але так з античної літератури, але так само і світську літературу. Що робить Скорина? Він розпрацьовує кирилічний шрифт для Біблії на основі антикви. Після Скорини, всі, хто робив Біблію у Білорусі після Скорини, робили на основі готики. Скорина робиться на основі антикви, він робиться на основі цієї античної світської цивілізаційної культурницької традиції. І та сама річ була зв'язана з самим виглядом книги. От згадайте портрет Скорини, який ви всі вельми добре бачите, той, який він двічі змістив у свою Біблію, де Скорина сидить, перед ним стоїть розгорнута книжка, а справа від його стоїть ще одна книжка. Тобто у Скорини і коля його стоїть велика книжка справа, а перед ним у 2 рази менша книжка. Ягона, яку він робить, вона у 2 рази менша за тую велику, яка стоїть справа від його. От просто прийдіть до хати, поглядіть всі, коли ласка, цей портрет. І це так само таку велику вістку Скорина передає у таблику гетто. Бо знов таки те, що зробив Гутенберг, це формат звався фоліо, полова аркуша, який складався напополам. І гэтым форматом після Гутенбергу і після Скорини друкували Біблію, переклади Біблії і сакральну літературу. Для друкування античної літератури і світської літератури зробили формат інкватру у чверть аркуша, навіть і октавію у 8 аркуша. І гэтым форматом Октавія Скорина друкував потім у Великім княстві у Вільні, коли він робив малі книжки. А у братську свою школьну Біблію, в яку він уклав всю свою думку, він робив інкватром. Тобто книжка, фактично, Біблія Скорини має вигляд, коли, наприклад, любий чоловік, який не може читати кирилічним шрифтом, а як візьме цю книгу, він не подумає, що це Біблія. Він буде думати, що це некая антична література. І Скорина, як Сергій Абланейка, який 18-й год писав некие дослідження про Скорину, і його автор буде презентувати книгу по цих дослідженнях Нечакана Скорина. Я так само про це много писав і казав, що такий вигляд книги ніяк не виглядав на сакральну традицію. І він казав, що Скорина придумав білорусам античність. Що той античності, якої не було, їх придумав Скорина, уживаючи некие такі сродки. І це те, що Скорина якби говорить невербально. І він говорить, що він робить менавіта з Біблії такий громадний, величезний цивілізаційно-культурний текст, необхідний для кожного чоловіка дзеля розуму, дзеля навчання, дзеля контакту з цим світом. І у своїх промовах він якби розказує одну історію біблістичну, у своїх малюнках, у своїх гравюрах він розказує другу історію. Что вы мне показываете? Теперь экватор, так?
І вот тая вот перадавая універсітэцкая веда 16-го стагоддзя адлюстраваная ў скарынавых прадмовах. А перадавая інтэлектуальная думка, якая не ўваходзіла в універсітэты, якая была вот у гэтых званых акадэміях, у нейкіх таемных закрытых гуртках навукоўцаў, даследчыкаў, уже можна, в прынцыпе, сказаць, інтэлектуалаў 16-го стагоддзя, перадавалася іншая веда. Чаму она была закрытая? Таму што яна ішла вразрез вот зноў-такі з тымі усталяванымі уяўленнямі пра сусвет, дзе ўсё вядома, дзе дадзеныя адказы на ўсе пытанні. І тая думка, якая шукала некія шукала не толькі адказы на пытанні, а шукала нават пытанні, якія можна задаць пытанні да гэтага свету. Калі думка такая адчувала, што сусвет гэта суцэльнае пытанне. І сярод персонажаў, такіх вельмі вядомых у гэтым ключе, это, безумоўна, Йоганнес Рёйхлен, які быў дзядзькам Філіпа Меланхтона, з якім Скарына сустракаўся у Віттенбергу. Але гэта ўжо было крыху пазней, таму што Рёйхлена на той час уже не было, але Рёйхлен уважаецца за пачынальніка еўрапейскага гуманізму, калі не лічыць італьянскага, таму што італьянцы уважаюць Боккаччо на 2 стагоддзі раней за пачынальніка гуманізму, але гэта гуманізм іншага кшталту. Гуманізм Рёйхлена, і той гуманізм, які распачаўся вакол Рёйхлена, быў звязаны менавіта са зменаю ролі чалавека і чалавечага розуму ў боскім свеце, за наданнем чалавечаму розуму велізарных паўнамоцтваў і магчымасцяў і права даследаваць гэты свет і ставіць гэтаму свету пытанні. І вакол Рёйхлена там былі, конечно, вялікія буры. Рёйхлен быў такім першым гебраістам, зрабіў гебрайскую граматыку, ён даследаваў кабалу, якая выбухнула вельмі моцна ў гебрайскіх інтэлектуальных асяродках у Европе 16-го стагоддзя. І праз гэта практычна Рёйхлен якраз і цярпеў. Але вот гэта кабалістычная веда, якая з іншага боку падыходзіла да пытанняў свету. І ўвогуле вот такая гебрайская талмудычная традыцыя пачынае даследавацца, якая падыходзіць з іншага боку да пытанняў свету. І наогул вот гэта некае сваё разуменне, разуменне таго, што ўсё не так в гэтым свеце не так проста. Яно пачынае тое, што мы называем інтэлектуальнай думкай. Інтэлектуальная думка, па сутнасці, імкнулася да рэфлексіі над светам і хутчэй да асэнсавання цэласнасці гэтага свету. І вот тое, што робіць Скарына ў сваіх гравюрах, у сваіх малюнках, ён менавіта дае гэтую веду, якую немагчыма было атрымаць в універсітэтах. Гэта ён робіць дэптыхі. Там у кнізе, напрыклад, кніга мудрасці і песня песню, таксама відаць усе карцінкі Скарыны бачылі, мне проста вельмі шкада, што не магу вам паказаць. Гэта тое, што дзе на адной з іх сядзець на троне Бог, творцы свету, і перад ім кленчыць дзявочая постаць, мудрасць, і благословляе свет таким жестом, які виявляє ту літеру «Шин», на якій було зв'язане розуміння, нове розуміння світу, з боською присутністю, жіночою боською присутністю світу Шекіної. І на другій частині диптиху Ісус Христос сидить на троні як пантократор, як володар світу, і хлопечая постать кленчить ровно вот тут, якби на один на одного глядять, коли ви побач поставите ці картини, і так само благословляє світ. І гэта вельмі цікава наогул назіраць, што Скарына, якую думку ён уносіў у свае гравюры, і тыя гравюры, якія, скажем, вельмі лёгка пазнаць гравюры, якія рабіў Скарына, ад гравюраў, якія зрабіў ці замаўляў, там мы не ведаем, ці сам маляваў і гравюру даваў, мы не ведаем. Але скарынавыя гравюры, якія ён проста браў, якія былі ва ўжытку у тым часе, таму што ён на свае гравюры ставіў свой знак сонца паўмесяцам. І там, дзе гэты знак стаіць, мы ведаем, што гэта скарынавая гравюра. І гравюра да кнігі роду, да кнігі «Бытие», якія у скарынавай традыцыі. Таксама вельмі цікава, ён яе робіць двайную, там мы бачым, у нас ёсць адны манускрипты
одни друкованные книги з одной гравюры, а другие трошечку с другой. Там, где одна картинка поделенная на 6, и там 6 основных выявов подеев, які, на його думку, самые важные для вот таких сусветотворчих речей. І на гэтых гравюрах паўстае зусім нечаканая выява, зусім нечаканая думка на самой апошняй ніжняй правай гравюры, там, дзе Бог стварае жанчыну з чалавекам. І там вся гравюра, она вельмі такое нестандартное, неконвенцыйнае прачытанне тэксту у адрозненні ад той, што мы бачым на звычайных выявах таго часу. І вот мы на некаторых выданнях Скарыны мы бачым сюжэт, жанчына створана з чалавека, там чалавек ляжыць, а жанчына з яго падымаецца. І падымаецца менавіта не з рабрыны, як гэта было прынята ўжо ў тым часе, а падымаецца з боку, як гаворыць гебрайскі тэкст, арыгінальны тэкст. І мы бачым, што чалавек, які ляжыць, і жанчына, якая встае, выглядаюць абсалютна аднолькава. Ёсць, і вот вы пабачыце на скарынаўскіх гравюрах, ёсць два тыпы. Яны абодва фондамі апісаныя ў Маскве і ў Санкт-Петербургу. Адны гравюры, дзе вы звычайна шырэй пабачыце, там хлопчык ляжыць, дзяўчынка ўстае, з ягонага боку падымаецца, яе Бог благословляе, чаго няма ў самім тэксце Бібліі. На другіх дзяўчынка ляжыць, а дзяўчынка з яе падымаецца. Аднолькавыя тыпы. Трэба асобна даследаваць, чаму атрымалася толькі менавіта з гэтай гравюры, чаму яна ў двух варыянтах паўстала. Я гэтага не ведаю, але сама па сабе гэта рэч, конечно, для 16 стагоддзя абсалютна экстраардынарная. І вось што было важна для Скарыны, гэта ён прадумываў фактычна ўсё. Ён прадумываў, бачыце, ён прадумываў шрифты, ён прадумываў гравюры, ён прадумываў тэксты, ён прадумываў ўсё. І ён меў, все, што ён рабіў, мела такі абсалютна цэльны эфект, які, на жаль, сапраўды быў залішне прыгожым, залішне складаным, залішне глыбокім для краіны, якая ў тым часе яшчэ не прачнулася. І вот гэтае прычынабуджэнне Вялікае княства інтэлектуальнай думкі дзесьці ад сярэдзіны, пачынаючы ад сярэдзіны 16 стагоддзя, было толькі праслізвала ідэя з пасылкі, як бы той апеляцыя да таго, што Скарына да гэтага гаварыў. Пачыналі, як гэта звычайна мы ў Беларусі дагэтуль маем звычку рабіць, пачынаць любую справу, нібыта да нас яе ніхто не рабіў. Пачынаць все з нуля і дабіваць сабе там тыя самыя шышкі і не адчуваць за сабою нейкай велізарнай традыцыі. І эта традыцыя Скарыны была, але яна не перайшла у пераклады Бібліі, якія рабіліся пасля Скарыны. І бліжэйшыя пераклады былі зноў-такі ўжо ў Беларусі 60-е гады. І Скарына, які робіць, таксама чулі вельмі много было спрэчак, на якой мове Скарына выдаваў сваю Біблію. Цягам 80-х гадоў усталявала 20-го стагоддзя у скарыназнаўстве усталявалася думка, якую дагэтуль агучваюць вельмі многія, што гэта такая беларуская рэдакцыя царкоўна-славянскай мовы, што прадмовы па-беларуску, а сама Біблія па-царкоўна-славянску. Якраз гэта даследаванне 21-го стагоддзя і ввогуле проста важлівае прачытанне паказвае, што гэта не царкоўна-славянская мова, што царкоўна-славянізмаў там многа, але царкоўна-славянізмаў там, скажам, парадку 40% усяго тэксту. Астатняе там хапае і лацінізмаў, германізмаў, чэхізмаў. І, скажам так, калі адкінуць ізмы, то застаецца мова, якую Скарына фармаваў як літаратурную мову. Калі буде цяпер мы бы сказалі, гэта беларуская мова, тады это тэрмін анахраністычнае утачненне да 16 стагоддзя, Скарына назваў яе рускаю. І ён фармуе гэту літаратурную мову. І яна, гэтая традыцыя, якую Скарына фармуе, не знаходзіць свайго працягу, не знаходзіць развіцця ў далейшых перакладах Бібліі, таму што далейшыя пераклады Бібліі маюць зноў-такі канфесійную прыналежнасць, і яны зноў
арыентаваныя на Біблію як асноўны тэкст хрысціянства, захавальнікам якога ёсць царква. То есть вяртаюцца туды, адкуль Скарына адышоў у нейкім часе таму. І больш за тое, у беларускіх перакладах Бібліі адбываецца ўвогуле разварот, дзе мы можам нават сказаць такі цывілізацыйны разварот на 180 градусаў пасля Скарыны. Пасля Скарыны яшчэ ў 1570 годзе Васіль Цяпінскі, Амельянович робіць 2,5 Євангелії па-беларуску. Скарына не перакладаў Євангелію, таму это магло бы быць працягам. Яшчэ дзесьці на самом пачатку 16 стагоддзя прыкладна былі зроблены пераклады на беларускую мову беларускай гебрайскай супольнасцю. Пераклады ад якіх у нас засталося толькі некалькі кніг, якія захоўваюцца ў Вільні, на мову, безумоўна, нашмат бліжэйшую да беларускай, чым скарынавая. Але ўжо першая поўная Біблія, надрукаваная ў Беларусі у 16 стагоддзі, была зробленая ў 1563 годзе на грошы яшчэ аднаго магутнага інтэлектуала таго часу, такого структурафармавальнага чалавека Мікалая Радзівіла-Чорнага, надрукаваная ў Берасці. Магчыма, яшчэ адным інтэлектуалам Цыпрыянам Безелікам, і надрукаваная па-польску. Пераклад Біблія вельмі добрая, пераклад зроблены вельмі добра, вельмі якасна, з вельмі такімі цікавымі памкненнямі, цікавымі ідэямі, але ён быў зроблены на польскую мову, такі кальвінскі пераклад. І ён спрычыніўся, гэты пераклад, кальвінскі пераклад, спрычыніўся да велізарных дыскусій і спрэчак у польскамоўнай ўсёй супольнасці. Польскамоўная супольнасць была пераважна каталіцкай, і кальвінскі пераклад ім падабаўся вельмі мала, таму што проста з канфесійных мэтаў. Паглядзіце, што рабіў Скарына, які выключыў канфесійныя пытанні са сваіх перакладаў зусім. А тут уже ідуць выразны канфесійныя пытанні, і як бы в піку гэтаму кальвінскому перакладу езуіт Якуб Вуйк робіць замовы, вялікай замовы, робіць каталіцкі пераклад Бібліі на польскую мову. І робіць в адрозненне ад радзівілаўскай, якая была зроблена з арыгіналу, перакладае з вульгаты. І от гэтая Біблія Якуба Вуйка сталася таксама фундаментам вельмі моцным для развіцця таксама і літаратурнай мовы. Тое, што мова радзівілаўскай Бібліі не падабалася, мова Вуйка падабалася, і гэта сталася асноўным, па сутнасці, таким прийнятым перакладам Бібліі аж до сярэдзіны 20-го стагоддзя. І што мы маем у Беларусі? Пераклады, які рабіліся ў канцы 16-го і на пачатку 17-го стагоддзя на беларускую мову, ці, скажем, на такую ужытковую мову, яны все рабіліся, яны без ужытку Скарыны, яны все рабіліся з польскай Бібліі Якуба Вуйка. Это рабіў і тое, што фрагменты там учительными Евангелиями Лета Смотрицкого, это то, что у Зизания, то, что мы бачим так само у подручнику еврейской мовы, там где с еврейской Библии, кавалки, все перекладается с польской Библии Якуба Вуйка. Это, отповедно, за место этого напростового перекладу, напросто развития традиции, отбывается переклад с перекладу, где одразу просто по перекладе Библии мы можем вельми добро бачить, скажем, эти геокультурные ориентиры краины. То есть польская Біблія Якуба Вуйка робіцца ўжо тым прынятым тэкстам, які потым будзе у Польшчы 16 стагоддзя, все будуць ведаць, все паспалітыя людзі, што Бог гаварыў па-польску, і тое, што Ісус гаварыў па-польску, і я, святы Паўла, гаварыў па-польску, і тое, што все беларусы яшчэ там у маім власным досведзе, якія беларусы-каталікі, там, скажем, 90-х гадоў 20-го стагоддзя таксама былі перакананыя, што мова ж сакральная, ж мова польская. То есть саме з другого боку адбылося сакралізацыя лацінскай, царкоўнаславянскай мовы. І вот гэтая скарынавая традыцыя, па сутнасці, замёрла. І я літаральна у двух словах, можа, скажу пра тое, што адбывалася далей з біблістычнай традыцыяй у 20-21 стагоддзях. Па вялікім рахунку, калі это сказаць адным словам, то гэтай інтэлектуальнага пасылу, які даваў Скарына для сваёй працы, больш мы ў перакладах не бачым, таму што ў перакладах зноў ідзе аснова на той, каб
тая самая аснова, якая была праз усе стагоддзі, якая ніколі не перарывалася. Прачытанне, даць Біблію перш-наперш для набажэнства. Перш-наперш, каб беларуская мова гучала у царкоўным ужытку, для таго, каб Слова Божае неслася людзям на зразумелай мове. І з гэтай ідэяй рабіліся все раннія пераклады 20-го стагоддзя. Іх было вельмі много. І вось тут яшчэ такая, заўсёды кожная медаль мае два бакі. І гэты медаль перакладу Бібліі, які фармуе літаратурную мову, не адыграў у Беларусі у 20-м стагоддзі, стае прычынай, што зноў-такі поўны пераклад не быў зроблены у тым часе, калі было вельмі інтэнсіўнае фармаванне літаратурнай мовы. І магчыма нават, што тая сітуацыя, якую мы маем цяпер, гэта як мінімум дзве розныя рэцэпцыі беларускай мовы, якія ёсць цяпер, і ввогуле такія спрэчкі, лінгвістычныя спрэчкі велізарныя ўнутры беларускамоўнай супольнасці, звязаныя з тым, што не была, скажем, 20-е гады, напрыклад, 20-го стагоддзя, не была перакладзеная Біблія, якая стала бы тым самым асноўным тэкстам, які даваў грунт для літаратурнай мовы у Еўропе, пачынаючы 16-го, асабліва 17-го і 18-го стагоддзя. У Расіі гэта адбылося ў 19-м стагоддзі. І у Беларусі гэта не адбылося. Спробаў перакладу было вельмі много, было там у 20-м стагоддзі каля паўсотні прыкладна перакладчыкаў рабілі асобныя кавалкі, асобныя часткі Бібліі на беларускую мову. Большасць з іх засталася не надрукаваную, часткова была надрукавана. Першае друкаванае выданне было зроблена толькі ў 1931 годзе. Это был новы запавет і псальмы, над якім працавала шмат чалавек. Это ініцыятарам і галоўным рухавіком гэтага праекту быў Лукаш Дзякуцьмалей, баптысцкі прапаведнік, які працаваў на Палесе, і разам з ім ягоная жонка Серафіма Кішка з магнацкага роду Кішак. Яны зрабілі асноўны пераклад, адаслалі яго ў Вільню да Антона Луцкевіча, які гэта прапусціў праз усю беларускую супольнасць віленскую. Там зрабіў некую рэдакцыю, і там Аўгуста Розенберг пераклала псальмы таксама ў Вільні. І ў 31 годзе гэтае выданне пабачыла свет, дагэтуль вельмі добрае, но гэта культуратворчая роля гэтага перакладу была вельмі значная, але, безумоўна, далёкая ад той ролі, якая магла бы быць, калі б гэта была перакладзеная поўная Біблія. І другое выданне было ўжо ў канцы 30-го до 39-го годзе, 4 Евангелі ксяндза Вінцэнта Гадлеўскага, задрукаваныя лацінкай та беларускай далей. Як вы ведаеце, было цягам ад сярэдзіны 20-го до пачатку 21-го стагоддзя было зроблена 3 поўныя пераклады Бібліі, дагэтуль так 3 і ёсць. Першая была зробленая, выдадзена ў 1973 годзе в Амерыцы перакладам доктора Янкі Станкевіча, якая не могла стацца рэцэптыўным тэкстам, які мог бы сапраўды паўплываць на культуру і на мову. Самае галоўнае стае прычынай, што была залезная заслона, што Біблія патрапіць у Беларусь у тым часе не могла. Это, дарэчы, калі казаць пра беларускія пераклады Бібліі міжваеннага часу у 20-м стагоддзі, то уявіце сабе, што на заходняй Беларусі беларуская мова была пад забароною, на ўсходняй Беларусі Біблія была пад забароною. Таму, в прынцыпе, все, хто перакладаў Біблію ў 20-м стагоддзі, это все былі велізарныя героі, велізарныя, просто аграмадныя культурныя героі, які сапраўды рызыкавалі чымсьці, каб зрабіць гэты ўнёсак у культуру. І Біблія Янкі Станкевіча не могла потрапіць у Савецкі Саюз, савецкую Беларусь, і таму вона потрапіла толькі ў самым канцы 80-х гадоў і, конечно, зрабіла выбух і фурор, пераважна таму, што мова была значна адрозная ад той беларускай мовы, якую все ўжывалі. Другое поўнае выданне, другі поўны пераклад. Яна была зробленая з гебрайскай Бібліі, з гебрайскай мовы грэцкай, новы запавет з грэцкай, але гебрайскую мову сам Янка Станкевіч не ведаў, ён працаваў разам з Масеем Гітлінам, які з ім вельмі шчыльна супрацоўнічаў, які сам
не гаварыў па-беларуску. То есть таксама такая была неадназначная сітуацыя. Другі пераклад быў выдадзены цалкам у 2002 годзе, але рабіўся цягам 90-х гадоў геніальным беларускім перакладчыкам, літаратарам Васілём Сёмухам. Вот як Андрей сказаў, што вот я сама там завешана пераклады Бібліі, мы з Васілём Сёмухам з аднаго камароўскага двара, з адной хаты. Я калі я нарадзілася, то там до 4 гадоў гадавалася Васілём Сёмухам, можна сказаць. Ну, цэлы двор, глядзіце, я до 4 гадоў Васіль Сёмуха, так? Але з аднаго камароўскага двара, 2 чалавекі. І Васіль Сёмуха выдаў сваю Біблію, ён перакладаў з рускай сінодальнай і з Бібліі Лютера, якая ў яго была. І выдаў яе ў 2002 годзе. Абедзве названыя мною Бібліі, яны не поўныя. Яны там, дзе ебрайская Біблія ідзе па скарочаным пратэстанцкім каноне, дзе ў ебрайскай Бібліі 39 кніг заместа 46 у каталіцкай традыцыі і больш за 50, якія могуць быць там у розных праваслаўных традыцыях. І трэцяя была зроблена выдадзена ў 2012 годзе на аснове перакладу Владислава Чарняўскага. Таксама мы все ведаем гэтага персанажа. Ён цягам 80-х гадоў быў адзіным каталіцкім святаром у Беларусі, які ужываў беларускую мову на набажэнствах, таксама ішоў так насуперак усёй плыні. Ён зрабіў пераклад пераважна з польскай Бібліі тысячагоддзя, вот якраз той, якая замяніла Біблію Вуйка ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Але это пераклад, выданне зробленае не паводле самого перакладу Чарняўскага, а на аснове гэтага перакладу, ну там моцна змененыя, дапоўненыя. І дзесьці такого, відаць, даскарынавага асэнсавання Бібліі як сапраўды асноўнага тэксту нашай цывілізацыі. Мы вярнуліся дзесьці у 2012 годзе прыкладна і пачалі рабіць такую уже падыходы да новага перакладу. Не ведаюць, ён калі-небудзь будзе зроблены, это немагчыма сказаць, але прынамсі у 2017 годзе у часопісе «Дзеяслоў» выйшла 4 публікацыі перакладаў з каментарамі, анатацыямі і такой ідэяю рэкапітуляваць, узнавіць гэты тэкст, як ён ёсць для сучаснага беларускага чытача. Старажытныя тэксты заўсёды цяжка перакладаць, а тэксты, якія гнуцца пад цяжарам 2000-гадовай гісторыі інтэрпрэтацыяў, яшчэ цяжэй перакладаць. Это была спроба сапраўды узнавіць гэты тэкст, каб ён прагучаў як зразумелы для беларускага інтэлектуальнага чытача 21-го стагоддзя. І ў гэтым годзе, я спадзяюся, выйдзе кнігаю «Песня-песню» з прадмоваю і каментарамі Галіны Сінілы. Ідзе асноўны пераклад, база перакладу зроблена Сергеем Шупам, таксама выдатным беларускім перакладчыкам. І ідэя гэта зноў-такі увесці гэты тэкст, па-першае, у беларускую культурную і асабліва беларускую інтэлектуальную традыцыю, і з другога боку далучыць беларускую інтэлектуальную традыцыю да гэтага асноўнага тэксту чалавецтва. Таму што я цягам ўсяго 17-го года і раней казала, што калі культура не засвоіла асноўны тэкст цывілізацыі, не засвоіла, это значыць не зрабіла якаснага, сучаснага, нармальнага, як належыць перакладу. Калі культура не засвоіла асноўны тэкст цывілізацыі, яна не можа быць натуральна інтэграваная ў гэтую цывілізацыю. І зразумела, калі пераклад будзе зроблены, не значыць, што што-небудзь памяняецца, але калі не будзе зроблены, то мы застанемся там, дзе мы ёсць. І таму гэтая ідэя злучыць беларускую, сучасную беларускую думку, сучаснае беларускае слова, сучасную беларускую традыцыю з гэтым мацерыком, на якім мы знаходзімся, з асноўным тэкстам нашай цывілізацыі, і увесці гэты тэкст у наш цяперашні беларускі ўжытак. Я пропустила весь свой кавалак про белорусских интеллектуалов 16 стагоддзя, но я думаю, что іншым разом.